падтрымліваць, трэба рабіць беларускую мову моднай, падтрымліваць культурныя праекты, развіццё, арганізацыю адукацыйных курсаў, друкаваць падручнікі. Таксама, канешне, было б класна мець беларускі ВНУ, які быў беларускамоўным. Напэўна, я яшчэ штосьці забыла, але гэта не важна. Я хочу сказаць, што на жаль, зараз такі час, калі я думаю пра сваіх дзяцей, і я хачу, каб яны пасля школы вучыліся не ў Беларусі. Але ўсё ж я думаю, што калі яны атрымаюць новы досвед, адукацыю, я хачу, каб яны заставаліся беларусамі, каб у іх захавалася гэта ідэнтычнасць, каб яны маглі, атрымаўшы гэты досвед і гэтыя веды, вярнуцца ў нашу краіну, каб працаваць на яе паляпшэнне. І вось у гэтым кантэксце беларуская мова – гэта ключ да нематэрыяльных скарбаў нашай краіны. І калі згубіць ключ, дзверы могуць аказацца зачыненымі назаўсёды. І я хачу зараз узгадаць шмат усім вядомыя словы Францішка Багушевіча: «Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі».